повідар, і Тройцю прославляє. Сам Бог Отець нас сотворив, Сина купил крив'ю. Лаской Святий Духа святил, как жить могли любов'ю. Лаской Святий Духа святил, как жить могли любов'ю. Тройці сподвічной будь хвала, серцем усім співаєм, з вірою несем любові дар, і Тройцю прославляєм, з вірою несем любові дар, і Тройцю прославляем. Сам Бог Отец нас сотворил, Сын откупил крив'ю. Лаской Святий Духа святил, как жить могли любов'ю. Лаской Святий Духа святил, как жить могли любов'ю. Тройці спрадвічной будь хвала, серцем усім співаєм, з вірою несем любові дар, і Тройцю прославляем, з вірою несем любові дар, і Тройцю прославляем. Тройці спрадвічной будь хвала, серцем усім співаєм, з вірою несем любові дар, і Тройцю прославляем. Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого.
Amen. Ласка Пана нашего Иисуса Христа, любов Бога Отца и едность Духа Святого, няхай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, дорогие парафіяне, распачалі мы у касцёле літургічны перыяд звычайны. Уже ў мінулую нядзелю абыходзілі чарговую звычайную нядзелю, але бачыце, пасля велікоднага перыяда Бог нам дае такую магчымасць, каб яшчэ глыбей уваходзіць у таямніцу яго самога. Абыходзілі мы ўрачыстасць з паслання Духа Святога. Сёння ў касцёле таксама святкуем урачыстасць Найсвяцейшай Троіцы, каб трошечку больш зразумець, каб трошечку больш паняць, якім чынам мы таксама удзельнічаем у гэтай вялікай таямніцы. Таму адкрывайма нашыя сэрцы, нашы розумы, каб уваходзіць у гэтую таямніцу, будзем маліцца таксама, прыбліжацца да Бога. Як звычайна, інтэнцыя гэтай святой імшы за вас, парафіян, за нашу парафію, за нашых родных і блізкіх, будзем прасіць ва ўсіх нашых інтэнцыях аб Божым благаслаўленні. І каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на землі спокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне Единородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, яки берешь на себе грехи свету, смилуйся над нами. Яки берешь на себе грехи свету, прими моление наше, яки сядешь право рожайца, смилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвалено Отца. Аминь. Молимся. Боже ласкавы Ойче, Ты спаслаў на свет свайго Сына, слова праўды і духа асвячэння, каб адкрыць людзям Тваю дзявосную таямніцу. Учыні, каб мы, вызнаючы сапраўдную веру, спазналі вечную хвалу у Тройцы
и отдавали пашану одиному всемогутному Богу, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Зыходу. У тыя дні Майсей, устаўшы з самае раніцы, узышоў на гару Сінай, як загадаў яму пан, і ўзяў у рукі свае 2 каменныя табліцы. І сышоў пан у воблаку, і стаў там паблізу яго, і ён абвясціў імя пана. І прайшоў пан перад ім і ўсклікнуў: Пан, пан Бог міласэрны і літасцівы, доўгацярплівы і шматміласцівы і праўдзівы. Майсей адразу упаў на зямлю і пакланіўся Богу і сказаў: Калі я знайшоў упадабанне ў вачах Тваіх, Пане, то няхай пройдзе пан сярод нас, бо народ гэты цвёрдага карку. Даруй беззаконні нашыя і грахі нашыя, і зрабі нас спадчынай Тваёй. Гэта Слова Божие. Имя Твое, Пане, хвалебное и узвеличенное навеки. Имя Твое, Пане, хвалебное и узвеличенное навеки. Благословленный Ты, Пане, Бог отцов наших, полный хвалы узвеличаны навеки. Благословленное святое имя славы Твоей, хвалебное и узвеличанное навеки. Имя Твое, Пане, хвалебное и узвеличанное навеки. Благословленный Ты у святыни Твоей святой славы, прославленный узвеличанный навеки. Благословленный Ты на троне Твоего владарства, прославленный узвеличанный навеки. Имя Твое, Пане, хвалебное и узвеличанное навеки. Благословлено Ты, яки бачиш глибині, які сядеш на херубинах, хвалебный узвеличанный навеки. Благословлена Ты на скляпении неба, хвалебный узвеличанный навеки. Имя Твое, Пане, хвалебное и узвеличанное навеки. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, радуйтеся, будьте досконалыми, сутешайтеся, будьте однодумцами, живите в спокое, и Бог любови и миру будет с вами. Витайте один одного святым поцелунком. Вітають вас усе святые. Ласка Пана Иисуса Христа и любовь Бога и едность Духа Святого з усіми вами. Гэта Слово Божие.
Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, Богу, який єсть, який був і який приходить. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час Езус сказаў Нікадэму: «Так полюбіў Бог свет, што аддаў Сына Свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог Сына Свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў збаўлены праз Яго. Хто верыць у Яго, не будзе асуджаны, а хто не верыць, той ужо асуджаны, бо не паверыў у імя адзінароднага Сына Божага». Гэта слова Пана. Дорогие, сённяшняя урачыстасць Найсвяцейшай Троицы, можна сказаць, вельмі сімвалічная такая, таму што, каб зразумець таямніцу Святой Троицы, я думаю, што не хопіць абсалютна ніякіх словаў, ніякіх думак, ніякіх падыходаў. І нават, мне здаецца, гэта можна назваць такім пачуццём гумару Пана Бога, што ў такую вялікую урачыстасць усе чытанні, якія мы пачулі, яны вельмі каротенькія. Першае чытанне, 2-3 сказы, другое чытанне з другога лісту святога Паўла да Карынцянаў, гэта заканчэнне, калі Павел кажа: «Прывітайце адзін аднаго пацалункам любові». І Евангелие таксама, вось 5 радкоў. І як бы, можа, у гэтым заключаецца вось менавіта такое пачуццё гумару Пана Бога, што каб зразумець гэтую вялікую таямніцу, не хопіць ніякіх словаў. Ці коротка пра гэта будзе сказана, ці шмат будзе сказана. Але дазвольце, што вось нейкімі такімі, можа, аналогіямі хоць трошачку паспрабуем у гэтую таямніцу трошачку глыбей увайсці. Памятаю, калі яшчэ быў на вучобе, таксама наш прафесар, вось, з якім праходзілі Святую Троіцу, ён нам расказваў гісторыю пра святога Аўгустына, што святы Аўгустын вось ламаў галаву, як гэтую Святую Троіцу зразумець, і прагульваўся сабе па пляжы над морам. І бачыў дзіцё, якое вось кубкам там дзесьці капала ямку, і потым ваду з гэтага мора пералівала ў ямку. І Аўгустын пытае ў гэтага дзіцяці: «Што ты робіш?» А ён кажа: «Я мора хачу пераліць у гэтую ямку». І вось тады да Аўгусціна вось так дайшло, што я таксама вось гэтую вялікую таямніцу хачу нейкімі сваімі вось такімі словамі зразумець. Таксама вось можна сказаць, што Бог, Троіца — гэта 3 асобы. Адзін Бог, але 3 асобы. Што Бог Айцец, Ён з любові ўсіх нас стварыў. Сын Божы, Ён з любові ўсіх нас адкупіў. А Дух Святы, вось, які мы абыходзілі ягоную урачыстасць, з гэтай любові не пакідае нас саміх, не пакідае нас адзін на адзін з нашымі праблемамі. Вось Дух Святы з гэтай любові вялікай нас суцяшае. І вось так, як гэтыя 3 асобы, можна таксама вось па аналогіі параўнаць, напрыклад, з сонейкам. Што сонца — гэта вялікая такая мощная зорка, і вось Бог Айцец можна параўнаць вось менавіта з сонцам, вось гэтай вялікім святлом. Сын — гэта будзе вось гэтыя прамяні сонца, якія даходзяць да нас.
А Дух Святы гэта вось цеплыня, якая ад гэтага сонца выходзіць. Можа, кажу, вельмі бедная, вельмі убогая аналогія, але адзін без другога не можа існаваць. Не можам бачыць сонца без яго прамянёў. Не можам адчуваць сонейка без яго цеплыні. Альбо, напрыклад, з агнём таксама, што вось агонь, як Бог, языкі гэтага полымя быў бы сын, і гэтая цеплыня, якая адыходзіць, гэта вось Дух Святы менавіта. Бог, Айцец, настолькі моцна любіць сына, сын настолькі моцна любіць Бога Айца, што гэтая любоў, яна прымае постаць трэцяй асобы, Духа Святога. І вось гэтая любоў унутры Тройцы, у адносінах Тройцы, настолькі вялікая, настолькі моцная, што гэтая любоў перапаўняе Святую Троіцу, таму Христос уцелаўляецца, таму Христос прыходзіць на зямлю, таму што, скажем, гледзячы на нас, вось такіх бедных мурашак, якія самі сабе не могуць парадзіць у гэтым жыцці, Бог, гледзячы на гэта, ад гэтай перапоўненай любві прыходзіць да нас. І паглядзіце, прыходзіць настолькі, што сам Сын Божы прымае нашае цела, прымае нашу натуру, каб потым мы, ужо наступны крок, маглі мець удзел у Святой Тройцы. Таму калі мы абыходзім сёння урачыстасць Найсвяцейшай Троіцы, гэта таксама наша урачыстасць. Мы, якія чулі вось на працягу некалькі нават тыдняў вось гэтае Евангелие пра вінаградную лазу, праз хрост кожны з нас уцелавіўся, вось як гэтая галінка быў як бы дададзены вось у гэтую расліну, як гэтую вінаградную лазу, як Христос. Кожны з нас гэта некі лісцік, гэта некі плён, гэта некая вось гэтая закаручка вінаграднай лазы, але мы ўжо маем у сабе вось гэтую Божую натуру. Дзякуючы Христу, што ён прыйшоў, уцелавіўся, цярпеў, прыняў смерць і вярнуўся да Бога. Вось гэтую нашу чалавечую натуру ён асвяціў, вяртаючыся вось у гэтую Троіцу. І таму, паглядзіце, што можна было б вельмі так, не ведаю, аморфна, вельмі так вось гэтымі аналогіямі казаць пра Святую Троіцу, пра любоў, але вось менавіта гэтая Божая любоў, яна мае канкрэтны выраз. Так як у Святой Камуніі. Если б я вам на словах штосьці там казаў, вось тут Христос, вось тут цела Христа, а мы намацальна б яго не прымалі, гэта было б вельмі цяжка зразумець. Таксама вось з пазнаннем Бога адбываецца, што можна пра гэту любоў чуць, можна пра яе ведаць, але, напрыклад, тыя з вас, якія хоць раз у жыцці закахаліся. Можна было прачытаць усе кніжкі абсалютна, не ведаю, пачуць 150 прыгожых гісторый пра закаханне, але пакуль я сам не закахаўся, я не ведаю, што гэта такое. Пакуль я гэтыя эмоцыі не перажыў, не ведаю, памятаю сам, як падлеткам быў, там, мог спаць толькі 2-3 гадзіны за ноч, але мне хацелася ісці гэтую дзяўчыну праважаць, не ведаю, там з ёй быць. Пакуль чалавек на сабе гэта не спазнаў, вельмі цяжка вось нейкімі канцэпцыямі гэта апавядаць. Альбо таксама памятаю, як наш прафесар вось гэта з дагматікі нам апавядаў, кажа, пазнаць гэта значыць вось пазнаёміцца. Можа быць, не ведаю, вось тут у суседзях на модуле які-небудзь прадавец сядзець на касе. І гэтага прадаўца, не ведаю, там на бэйджку Аксана напісана. І кожны, хто яе бачыць, думае, гэта прадавец, якую завуць Аксана. Але пазнаць гэта значыць пазнаёміцца з гэтым чалавекам. Чым яна жыве, што перажывае, не ведаю, якія планы, з чым змагаецца, чаго баіцца. Вось тое самае з нашым Богам, што мы можам чуць пра яго, можам нават у касцёл прыходзіць, прымаць Святую Камунію, але не ведаць яго. Урачыстасць Найсвяцейшай Троіцы, яна кліча нас да бліжэйшых адносінаў з Богам. Каб вось гэтая любоў, якую мы атрымалі ад Бога, каб яна была таксама ў нашым жыцці канкрэтнай. Так як цела Хрыста канкрэтна ў Святой Камуніі, гэта любоў Божая, яна патрабуе канкрэтных знакаў, канкрэтных выразаў. Я не магу сказаць, напрыклад, што, не ведаю, 2 тыдні цяпер быў на адпачынку, і я там сумаваў па парафіі. Ну не, я сумаваў па канкрэтных людзях, па супольнасцях, па моладзі, па тых, па іншых, таксама ў нашым жыцці, што мая любоў, яна мае канкрэтныя выразы, канкрэтныя словы, канкрэтныя твары, канкрэтныя жэсты. Я не магу сказаць, што я люблю, калі я нічога не раблю. І вось Бог сваёй любоўю
ён зрабіў тое, што прыйшоў да нас. Можа, цяпер нашая чарга вось менавіта, каб пазнаёміцца з ім яшчэ бліжэй, перадусім адчуць гэтую любоў, што Бог прыходзіць да мяне, але таксама, каб потым, калі я гэтую любоў адчуваю, ісці з ёй дзяліцца. Дзяліцца з тымі, найперш з кім жыву, дома, у сям'і, на працы, у школе, але таксама з тымі, каго сустракаю. Для святога Францішка вось гэты досвед любові быў настолькі моцны, што яму потым усё роўна было. Ён ішоў да бездомных, да гэтых пракажоных, сённяшняй мовай можна было б сказаць, да бамжэй, да алкашэй, можа, каго ніхто не любіць. Але калі чалавек на сабе адчуў гэтую любоў, я ведаю, што я бедны, я грэшны, і Бог мяне любіць, то я тады буду ісці і служыць таксама бліжняму з гэтай любоўю. Таму няхай, дарагія, вось гэтая таямніца Найсвяцейшай Троіцы, вось гэтая вялікая любоў, уцелаўлёная, дапамагае нам пазнаваць бліжэй Бога і у гэтай любові жыць і трываць у нашым жыцці. Амен. Цяпер паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць прагаруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвалі, судзіць жывых і памерлых, і яго владарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл. Вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амén. Бога адзінага ў Тройцы, міласэрнага і літасцівага, цярплівага і шчодрага на ласку, просім за ўсіх людзей на зямлі. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб іх жыццё было праўдзівым адлюстраваннем той супольнасці любові, якая ёсць у Богу. Цябе просім. Молімся за біскупаў, каб яны садзейнічалі ўзрастанню ўзаемнай любові і еднасці ў нашым грамадстве. Цябе просім. Молімся за прэзбітараў, каб Божае Слова, якое яны абвяшчаюць, адкрывала людскія сэрцы на прыняцце праўды. Цябе просім. Молімся за хрысціянаў, якія яшчэ не прынялі Езуса, каб яны дазволілі Богу ўвайсці ў сваё жыццё і самі напоўніліся Яго спакоем. Цябе просім. Молімся за дзяцей і моладзь, каб катэхетычны год, які заканчваецца, прынёс у іх жыцці трывалы і добры плён. Цябе просім. Молімся аб жыцці ў вечнасці для Францішкі, Баліслава, Марыі і Юзафа. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб удзел у святых таямніцах перамяняў нашае жыццё і ўмацоўваў нас у веры. Цябе просім.
Боже, адзіны ў Тройцы, Ты оказываешь нам сваю любоў, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб нашае жыццё згаджалася з вызнаванай верай. Праз Хрыста, Пана нашага. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усімагутны. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свайго, а так само на користь нам і всьому костёлу святому. Пане наш Божа, мы звяртаемся да Цябе і пакорна просім, асвяці нашыя дары, і праз гэтую ахвяру учыні нас саміх для Цябе вечным дарам, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з Духом Твоїм. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, усемагутны вечны Боже.
Ты з адзінародным Тваім Сынам і Духам Святым, адзіны Бог, адзіны Пан, не праз адзінства асобы, але праз адзінства сутнасці асоба ў Тройцы. А тое, у што мы, дзякуючы Твайму адкрыццю, верым аб Тваёй славе, без адрознення вызнаём таксама аб Тваім Сыне і аб Духу Святым. Такім чынам, вызнаючы сапраўднае і вечнае боства, мы ушаноўваем тры Божыя асобы, адной сутнасці і роўнай велічы. Гэтую веліч праслаўляюць усе анёлы і арханёлы, херубімы і серафімы, якія не перастаюць штодзённа паўтараць у адзін голас, усклікаючы: Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вершинах, благословленный Твой, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Хрыста, дзейсною моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус воскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае воскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Францішкам, святой Кларай і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою.
О добрый Ойче, ласкаво з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста з Христом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святимися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Вот Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце бліжняму знак супакою. Ранку Божий, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами. Ранку Божий, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами. Ранку Божий, який береш на себе грехи і світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Паколькі вы сыны, паслаў Бог у вашае сэрцы духа сына свайго, які ўсклікае: Абба, Ойча. Ты,
Молімся. Пане наш Божа, сакрамент, які ми прийняли, і вера у адзінага Бога у святой непадзельнай Тройцы, няхай прынясуць нам збаўленне душы і цела праз Хрыста Пана нашага. Прысядьце, калі ласка, і паслухайце парафіяльныя аб'явы. Шчыры дзякуй вам за кожную малітву, ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асаблівая падзяка тым, хто прыбіраў касцёл на мінулым тыдні. Дзякуем таксама ўсім, хто дапамагае ў арганізацыі сённяшняга святкавання на тэрыторыі касцёла нашым сёстрам, моладзі, супольнасці Карітас. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш айцец Францішак. У гэтую нядзелю, 31 мая, падчас святой імшы а 12:00 на наступную ўжо святой імшы будзем дзякаваць Богу за пражыты навучальны год, які завяршыўся. Асабліва запрашаем вучняў, бацькоў і настаўнікаў. Пасля ж літургіі ўсіх парафіянаў чакаю супольнае святкаванне на тэрыторыі касцёла. Таксама вельмі вас прашу і заахвочваю аб малітве за нашых вучняў, якія яшчэ здаюць экзамены, якім прадстаіць яшчэ паступленне ва універсітэты, колледжы і іншыя установы. Таму ахініце нашу моладзь сваёй малітвай, калі ласка. Распачынаем чэрвень, месяц асабліва прысвечаны Найсвяцейшаму сэрцу Езуса Хрыста. Запрашаем на чэрвеньскія набажэнствы кожны дзень а 17:30. У бліжэйшую пятніцу на пакутнае набажэнства пасля вячэрняй святой імшы, як звычайна ў першую пятніцу. На гэтым тыдні адзначаем у панядзелак 1 чэрвеня успамін святога Юстына мучаніка. У сераду 3 чэрвеня успамін святых караля Луангі і паплечнікаў мучанікаў. У чацвер 4 чэрвеня урачыстасць найсвяцейшага цела і крыві Хрыста, так званае Божае цела. Расклад святых імшаў у гэты дзень а 7:15 з раніцы і а 18:00 увечары. Пасля святой імшы а 18:00 адбудзецца эўхарыстычная працэсія вакол касцёла. Для гэтага нам неабходна супольна падрыхтаваць 4 алтары, пры якіх будзем затрымлівацца на малітву падчас працэсіі. Падрыхтоўка першага алтара даручаецца супольнасцям неокатухумінальнага шляху. Падрыхтоўка другога алтара даручаецца супольнасці назарытанскіх сем'яў і легіёну Марыі. Падрыхтоўка трэцяга алтара даручаецца францішканскаму ордэну свецкіх, супольнасці францішканскай моладзі Тау і рыцарам святога Францішка. Падрыхтоўка чацвёртага алтара даручаецца ружанцовым колам і супольнасці маці ў малітве. У пятніцу 5 чэрвеня успамін святога Баніфацыя, біскупа і мучаніка. У наступную нядзелю 7 чэрвеня прапаведаваць Слова Божае ў нашым касцёле будзе сябра нашай парафіі ксёндз Артур Ляшнеўскі, салезіянін, пробашч парафіі ў Жупранах. Тамашняя святыня рыхтуецца да свайго юбілея, перажывае грунтоўную рэстаўрацыю, вядзецца вельмі шмат прац, ксёндз Артур ўсё гэта робіць абсалютна сваімі сіламі, таму ў наступную нядзелю ў нас будзе магчымасць падтрымаць яго і таксама дапамагчы ў гэтай справе. Асаблівым чынам запрашаем мужчын з нашай парафіі у аднаднеўную пешую пілігрымку Смаргонь-Баруны, якая адбудзецца 7 чэрвеня і звязана са святкаваннем Дня бацькі. Удзельнікаў чакаюць супольная малітва, іспыт сябе, паглыбленне веры і, канешне, сустрэча з маці Божай Барунскай, суцяшальніцай засмучаных. Той, хто быў у мінулым годзе, ўжо хадзілі ў гэтую пілігрымку, мелі вельмі прыгожае моцнае ўражанне, таму мужчын запрашаем у наступную нядзелю. Я хутчэй за ўсё таксама пайду далучыцца, прайсці гэтую аднаднёўную пілігрымку. Пачуць усе падрабязнасці і запісацца можна ў закрыстыі і ў брата Владзіслава да пятніцы 5 чэрвеня. У днях з 29 чэрвеня па 3 ліпеня адбудзецца пешая пілігрымка маладзечна-буцлаў, якая вырушыць з нашага касцёла. Запісацца можна, запоўніўшы электронную анкету, што ёсць на нашым сайце, ва ўсіх нашых сацыяльных сетках, але таксама уручную можна ў закрысты запісацца. Ёсць магчымасць таксама, хто не можа пайсці ў пілігрымку,
паехаць на Будслаўскі фэст, будзе арганізаваны аўтобус. Выезд у суботу 4 ліпеня а 8:00 з паркоўкі каля гіпермаркета «Светафор». Кошт 22 рублі, запісацца можна ў нашай парафіяльнай краме. Таксама запрашаем наведаць нашу парафіяльную краму, шмат рэлігійнай літаратуры, часопісаў. За ахвяру можна ўзяць, можна нават і без ахвяры, каб пачытаць, занесці сваім блізкім, каб таксама сваю духоўнасць і пабожнасць развіваць. Дзякую вам вялікі за супольную малітву, на перажыванне гэтай нядзелі, гэтага тыдня. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангел Михайле, бережи нас.